Мэта ўрока – фарміраваць уяўленне пра спосабы перадачы чужой мовы на пісьме, пашыраць веды пра будову сінтаксічных канструкцый з простай мовай, іх пунктуацыйнае афармленне. Удасканальваць уменні выяўляць канструкцыі з простай мовай, вызначаць асаблівасці іх будовы, будаваць схемы, правільна пунктуацыйна афармляць сказы. На уроку вам спатрэбяцца падручнік, параграф 32, сшытак, аркуш паперы, ручка, аловак. Аркуш паперы падзяліце, калі ласка, на тры слупкі і запоўніце два першыя. Глядзіце уважліва табліцу. Падумайце, што вы ведаеце на сённяшні дзень адносна нашай тэмы ўрока. Нагадваю, што сказы з простай мовай мы з вамі вывучалі ў 5 класе. Падумайце, пра што вы хочаце даведацца адносна тэмы нашага сённяшняга ўрока. Да апошняй графы табліцы мы з вамі звернемся у канцы ўрока. Прыгадайце, калі ласка, што называецца чужой мовай. Нагадваю, чужая мова – гэта выказванне той ці іншай асобы, які аўтар уключае ў тэкст. Якія існуюць спосабы перадачы чужой мовы? Спадзяюся, вы ўспомнілі, што адным са спосабаў перадачы чужой мовы на пісьме з'яўляюцца сказы з простай мовай. Але ёсць яшчэ такое паняцце, як ускосная мова. Што ж такое простая мова? Спадзяюся, вы ўспомнілі, якія сказы мы называем сказамі з простай мовай. Калі вам гэта зрабіць цяжка, вы можаце звярнуцца за дапамогай на старонку 163 вашага падручніка. Нагадаю вам, простая мова – гэта чужое выказванне, якое перадаецца даслоўна з захаваннем зместу і формы, граматычных і стылістычных асаблівасцей. У чым заключаюцца асаблівасці будовы сінтаксічных канструкцый з простай мовай? Думаю, што адказаць на папярэдняе пытанне вам было не цяжка. Спадзяюся, вы ўспомнілі, што сказы з простай мовай падзяляюцца на дзве часткі і складаюцца яны са слоў аўтара і ўласна простай мовы. Прапаную вашай увазе прыклад сказа з простай мовай. Уладзімір Караткевіч пісаў: «Нямы той чалавек, які забыў мову продкаў». Сапраўды, дадзены сказ складаецца з дзвюх частак. Уладзімір Караткевіч пісаў: «Гэта словы аўтара». Нямы той чалавек, які забыў мову продкаў, гэта, уласна, простая мова. Калі вы уважліва паглядзіце на дадзены слайд, вы можаце звярнуць увагу, якія знакі прыпынку ставяцца
у сказе з простай мовай. Итак, давайте еще раз вспомним схему, с якой мы с вами сегодня уже сустракаліся. Способы передачи чужой мовы. Мы с вами сказали, что чужая мова передается на письме при допомозе простой мовы и при допомозе мовы ускосной. Коли про простую мову мы с вами уже чули, про сказы с простой мовой, то про сказы с ускосной мовой мы с вами еще не чули. Хотя я вам хочу сказать, что не одной, чем уже с такими сказами сустракалися. Ускосная мова – это чужое выказывание, якое передается не дословно, а только с захованием основного зместу сказанного, описально передается. Звычайно, такие конструкции с ускосной мовой оформляются как складано залежные сказы. Вы можете почитать про ускосную мову на сторонце подручника 164. Прикладом сказа с ускосной мовой является наступный сказ. Владимир Короткевич писал, что не омы той человек, який забыл мову продкал. Сапраўды, калі уважліва паглядзець на дадзены сказ, ён уяўляе сябе складана залежны сказ, дзе галоўная частка, Уладзімір Караткевіч пісаў, указвае на тое, каму можа належыць выказванне, і наступная частка, нямы той чалавек, які забыў мову продкаў, апісальна перадае чужое выказванне. На мяжы частак дадзенага складана залежнага сказа выкарыстоўваецца падпарадкавальны злучнік «што». Знакі прыпынку ў сказах з простай мовай. У залежнасці ад месца, якое займаюць у сказе словы аўтара і простая мова, ставяцца адпаведныя знакі прыпынку. Простая мова можа знаходзіцца ў сказе пасля слоў аўтара. Вы можаце уважліва паглядзець на табліцу і ўбачыць, што калі простая мова стаіць у нас пасля слоў аўтара, то у дадзеным выпадку пасля слоў аўтара ставіцца двухкроп'е, адкрываецца двухкоссе, і простая мова пішацца з вялікай літары. Па інтанацыі простая мова можа быць апавядальнай, і тады кропка ў нас ставіцца пасля двухкоссе, можа быць пытальнай, і пытальнік тады ставіцца ўнутры двухкоссе, або клічнай, і тады клічнік мы паставім таксама ўнутры двухкоссе. Простая мова можа знаходзіцца перад словамі аўтара. Памятаем з вамі, што простая мова пішацца заўсёды ў двухкоссе. У такім выпадку мы з вамі з простай мовы пачынаем сказ. Адкрываем двухкоссе, простую мову пішам з вялікай літары, закрываем двухкоссе, калі сказ у нас апавядальны, ставім коску, працяжнік, і словы аўтара у нас тады пішуцца з маленькай літары. Калі простая мова па інтанацыі або па мэце выказвання з'яўляецца клічнай або пытальнай, то тады пытальнік або клічнік мы пішам унутры двухкоссе, закрываем двухкоссе, ставим протяжник и далей пишем слово автора с маленькой литеры. У конца сказа с простой мовой после слова автора мы ставим кропку. Слова автора могут находиться у середине простой мовы. На слайде вы можете уважливо поглядеть, какие знаки припынку ставятся у таким выпадку у сказах с простой мовой.
открываецца двухкоссе, простая мова пішацца з вялікай літары, ставіцца коска, клічнік або пытальнік, працяжнік, словы аўтара пішуцца з маленькай літары. Пасля слоў аўтара ў такім выпадку ставіцца коска, калі першая частка выказвання была незавершанай. Затым ставіцца працяжнік, і словы простай мовы працягваюцца з маленькай літары. Калі першая частка выказвання была завершанай, то пасля слоў аўтара ў такім выпадку мы паставім з вамі кропку, паставім працяжнік і працягнем напісанне простай мовы, слоў простай мовы з вялікай літары. Калі простая мова закончыцца, мы паставім з вамі двухкоссе, закрыем двухкоссе тое, якое адкрылі ў пачатку сказа. У канцы сказа паставім кропку. Бываюць такія сітуацыі, калі ў нас першая частка простай мовы з'яўляецца незавершаным выказваннем. І нам неабходна паставіць шматкроп'е. Прычым гэта шматкроп'е можа знаходзіцца і ў першай частцы выказвання, і ў канцы выказвання. У такім выпадку мы пішам з вамі, адкрываем двухкоссе, пішам з вамі з вялікай літары простую мову, ставім шматкроп'е, нагадваю, шматкроп'е гэта тры кропачкі. Працяжнік. Словы аўтара пішуцца з маленькай літары, пасля іх ставіцца кропка, зноў ставіцца працяжнік. І працягваецца напісанне простай мовы з вялікай літары. Памятайце, калі двухкоссе мы адкрылі, то ў канцы сказа мы павінны, як толькі простая мова закончылася, яго закрыць. Пасля гэтага паставім кропку. Асаблівую увагу вашу хачу звярнуць на такія выпадкі, калі словы аўтара разрываюць простую мову і у словах аўтара прысутнічае два дзеясловы маўлення. Як правіла, у такой сітуацыі першы дзеяслов маўлення будзе адносіцца да першай часткі простай мовы, другі дзеяслоў маўлення будзе адносіцца да другой часткі простай мовы. У такой сітуацыі ставяцца наступныя знакі прыпынку. Адкрываецца двухкоссе, пішацца першая частка простай мовы, ставіцца працяжнік, словы аўтара пішуцца з маленькай літары. Нагадваю, такіх словах аўтара будзе прысутнічаць два дзеясловы маўлення або гаварэння. Затым, пасля таго, як словы аўтара закончыліся, пасля іх ставіцца двухкроп'е, працяжнік і простая мова, другая яе частка, пішацца з вялікай літары. Калі простая мова заканчваецца, пасля яе ставіцца двухкоссе, двухкоссе закрываецца тое, якое было адкрыта ў пачатку сказа, і пасля двухкоссе ставіцца кропка. Да дзеяслова маўлення мы можам з вамі аднесці такія дзеяслова, як сказаў, паведаміў, дадаў, прашаптаў, удакладніў, працягнуў і іншыя. Вы можаце звярнуць увагу на прыклад такога сказа. «Мы не пойдзем у тэатр?» – спытала Васіліна і разгублена дадала. «Я ж білеты купіла». Звярніце увагу, словы аўтара «спытала Васіліна і разгублена дадала». У дадзеным выпадку ў словах аўтара прысутнічае два дзеясловы гаварэння – «спытала» і «дадала». І сапраўды гэта добра відаць на гэтым прыкладзе. «Спытала» і адносіцца гэты дзеяслоў маўлення да першай часткі простай мовы «мы не пойдзем у тэатр». Яна па мэце выказвання ў нас пытальная. А вось разгублена дадала, другі дзеяслоў маўлення дадала,
адносіцца да другой часткі простай мовы. Я ж білеты купіла. У такім выпадку звярніце ўвагу, пасля таго, як закончыліся словы аўтара, ставіцца двукроп'е і працяжнік. Простая мова ў нас працягвае пісацца ў дадзеным сказе з вялікай літары. Простая мова можа знаходзіцца ў сярэдзіне слоў аўтара. Вельмі ўдала гэта ў нас адлюстравана на схемах да падобных сказаў. Звярніце ўвагу, спачатку ў нас пішуцца словы аўтара, пасля іх ставіцца двухкроп'е, адкрываецца двухкосе, у двухкосе пішацца простая мова, пасля якой мы будзем ставіць з вамі адпаведныя інтанацыі і мэці выказвання знакі прыпынку. Закрываецца двухкосе або коска выносіцца за двухкосе, калі простая мова была апавядальнай. Ставіцца працяжнік і словы аўтара пішуцца з маленькай літары. У канцы сказа ставіцца кропка. Для таго, каб нам замацаваць з вамі тэарэтычны матэрыял, з якім мы пазнаёміліся, прапаную выканаць вам практыкаванне 235, змешчанае на старонцы вашых падручнікаў 167 і 168. Вам прапануецца спісаць сказы, паставіць знакі прыпынку і пабудаваць схемы дадзеных сказаў. Правільнасць выканання дадзенага практыкавання вы можаце праверыць, паглядзеўшы на наступны слайд. І так у вас ёсць магчымасць праверыць правільнасць выканання практыкавання 235. Уважліва паглядзіце на слайд. На ім запісаны ў нас з вамі 4 сказы, у якіх правільна расстаўлены знакі прыпынку. Да гэтых сказаў пабудаваны схемы. У вас ёсць некалькі мінут ажыццявіць самаправерку. Я прапаную вам яшчэ адно практыкаванне выканаць для таго, каб замацаваць веды пра пастаноўку знакаў прыпынку ў сказах з простай мовай. Гэта практыкаванне 237, якое змешчана ў вашых падручніках на старонцы 168. Вам трэба ў дадзеным практыкаванні сярод запісаных сказаў знайсці тыя, у якіх дапушчаны памылкі, і запісаць правільны варыянт гэтых сказаў.
выправіўшы, канешне, вось гэтыя сказы з памылкамі. У вас ёсць некалькі хвілін на тое, каб выканаць дадзенае заданне, і потым мы з вамі яго праверым. І так, я спадзяюся, вы з лёгкасцю знайшлі ўсе тыя памылкі, якія дапушчаны ў практыкаванні нумар 237. І так, у дадзеным практыкаванні памылкі прысутнічаюць у сказах нумар 4, 5, 6, 7 і 8. На дадзеным слайдзе змешчаны сказы 4, 5 і 6. Звярніце ўвагу, якія правільныя знакі прыпынку неабходна было паставіць у прапанаваных у гэтым практыкаванні сказах. Скончыш добра школу, абяцаў мне бацька. Адпусцім вучыцца ў сталіцу. Абяцаў мне бацька. Словы аўтара, якія стаяць унутры простай мовы. Заўтра, гаварыла мама, Дзед Мароз прынясе вам падарунак. Гаварыла мама, словы аўтара, якія ў нас змешчаны ўнутры простай мовы. Простая мова разрываецца словамі аўтара. Дабро – адзіная сіла, здольная зрабіць чалавека высакародным, гаварыла мне маці. Дадзены сказ у нас з вамі пачынаецца з простай мовы, а словы аўтара змешчаны пасля простай мовы. «А я хачу быць доктарам», – кажа малодшы сын і дадае. «Хачу людзей лячыць, дапамагаць ім». У дадзеным выпадку словы аўтара разрываюць простую мову, але пры гэтым у словах аўтара змешчаны два дзеясловы маўленне або гаварэнне – кажа і дадае. Таму у дадзеным выпадку выкарыстоўваюцца адпаведныя знакі прыпынку. Мы з вамі пра іх ужо казалі, паглядзіце. Два дзеясловы гаварэнне – кажа, дадае – таму ставіцца двукроп'і, працяжнік і працягваецца простая мова. І восьмы сказ. Ігар Васільевіч выслухаў нас уважліва, пасля ўсё ж запытаўся: «Вы нічога не пераблыталі?» У дадзеным сказе у нас словы аўтара змешчаны перад простай мовай. Пасля слоў аўтара ставіцца двукроп'і і ў двухкосці пішацца простая мова. Ніякіх працяжнікаў перад простай мовай тут пісаць не патрэбна, як у практыкаванні. Я прапаную выканаць вам невялікую тэставую работу. Запамінайце, калі ласка, уважліва, або запісвайце сабе ў сшыткі або на аркушы паперы тыя варыянты адказаў, якія вы выбіраеце пры выкананні дадзенай тэставай работы.
У канцы выканання дадзенай тэставай работы у вас будзе магчымасць ажыццявіць самаправерку. Итак, першае заданне. Адзначце правільнае выказванне. Простая мова. Першае. Ніколі не бярэцца ў двукоссе. Другое. Гэта чужое выказванне, якое перадаецца кім-небудзь даслоўна, з захаваннем яго зместу і формы. Трэцяе. Заўсёды аддзяляецца ад слоў аўтара. Итак, простая мова. Першае. Ніколі не бярэцца ў двукоссе. Другое. Гэта чужое выказванне, якое перадаецца кім-небудзь даслоўна, з захаваннем яго зместу і формы. Трэцяе. Заўсёды аддзяляецца ад слоў аўтара. Другое пытанне. Запішыце нумары сказаў з простай мовай. Першае. Сябар паведаміў мне, што цікавіцца класічнай музыкай. Другое. Бабуля, а дзе хаваецца ўлетку мароз? Спытала ўнучка. Трэці сказ. Хадзем, зноў паклікаў я. Калі не хочаш быць абаронцам ці нападаючым, дык можаш стаць варатаром. Итак, якія з прапанаваных сказаў з'яўляюцца сказамі з простай мовай? Першы сказ. Сябар паведаміў мне, што цікавіцца класічнай музыкай. Другі сказ. Бабуля, а дзе хаваецца ўлетку мароз? Спытала ўнучка. Трэці сказ. Хадзем, зноў паклікаў я. Калі не хочаш быць абаронцам ці нападаючым, ты можаш стаць варатаром. Трэцяе пытанне. Якая схема адпавядае пастаноўцы знакаў прыпынку ў наступным сказе? Памятай, гаварыў пасол вялікага княства літоўскага ў Рымі Эразм Вітэліус, што пасля Грунвальда пра нас даведаліся ва ўсім свеце. Памятай, гаварыў пасол вялікага княства літоўскага ў Рымі Эразм Вітэліус, што пасля Грунвальда пра нас даведаліся ва ўсім свеце. І так дадзенаму сказу адпавядае схема нумар 1. Паглядзіце уважліва на гэту схему. Схема 2. Або схема 3. Яшчэ раз уважліва прабяжыце вочкамі, калі ласка, па дадзеным сказе. Падумайце, якія знакі прыпынку мы павінны тут з вамі паставіць. І якой з прапанаваных схем у нас адпавядае гэты сказ, калі мы з вамі правільна расставім знакі прыпынку. Чацвёртае пытанне. Запішыце нумары сказаў, у якіх дапушчаны пунктуацыйныя памылкі. Першы сказ. Зоркі – гэта лёсы людзей, паўтараў пачутае ад бабулі Барыс. Давайце шукаць свае зоркі. Зоркі – гэта лёсы людзей, паўтараў пачутае ад бабулі Барыс. Давайце шукаць свае зоркі. Другое. Што вы? Спалохалася Маша. Я сказала што-небудзь не так? Другі сказ. Што вы? Спалохалася Маша. Я сказала што-небудзь не так? І трэці сказ. Ой, цікава! Сказала Марынка і тут жа прапанавала. Давай, бабулька, згуляем з табой у казку. Ой, цікава, сказала Марынка і тут жа прапанавала.
Давай, бабулька, згуляем з табой у казку. І так падумайце, калі ласка, у якіх з прапанаваных сказаў дапушчана памылка. І так, я спадзяюся, вы гатовы для адказу. І ў дадзеным выпадку на наступным слайдзе можаце ажыццявіць самаправерку. І так, самаправерка. Першае пытанне, правільныя адказы 2-3. Другое пытанне, правільны адказ 2 і 3. Трэцяе пытанне, правільная схема да прапанаванага сказа будзе схема пад нумарам 2. І чацвёртае пытанне, правільны адказ будзе 2 і 3, менавіта у другім і трэцім сказе дапушчаны пунктуацыйныя памылкі. І так, я думаю, што у вас ўсё атрымалася і тэставую работу вы выканалі выдатна. А зараз я вам прапаную вярнуцца да той таблічкі, якую мы з вамі малявалі і запаўнялі на пачатку нашага сённяшняга урока. Памятайце, мы з вамі запісалі ў першым слупку або ў першай графе табліцы, што мы ведаем пра простую мову і пра спосабы перадачы чужой мовы на пісьме. У другім слупку мы запісалі з вамі тое, пра што мы хацелі б даведацца на сённяшнім уроку. Ну і прадумайце, калі ласка, вельмі уважліва падумайце, пра што вы на самой справе даведаліся за урок. Запоўніце, калі ласка, трэці слупок табліцы. Пра што вы даведаліся? А цяпер паспрабуйце адказаць на пытанне. Ці задаволены вы сваёй работай на уроку? Дамашняе заданне. У якасці дамашняга задання я вам прапаную вывучыць правіла параграфа 32-га. І запоўніць кластар знакі прыпынку ў сказах з простай мовай. Што з сябе ўяўляе кластар, вы можаце ўбачыць на наступным слайдзе. Але перш чым мы з вамі пяройдзем на наступны слайд, звяртаю вашу ўвагу, што я прапаную вам выканаць яшчэ пісьмовае дамашняе заданне. Гэта заданне вам прапанавана на выбар. Вы можаце выканаць практыкаванне 236, у якім вам трэба будзе спісаць прапанаваныя сказы, правільна паставіць у іх знакі прыпынку, пабудаваць схемы спісаных вамі сказаў. Ну і, канешне, пракаментіраваць пастаноўку знакаў прыпынку. Хто выбера для выканання практыкавання 239, то таму трэба будзе ў гэтым практыкаванні скласці або выпісаць твораў мастацкай літаратуры па 2 сказы на кожную прапанаваную схему ў дадзеным практыкаванні. Ну, безумоўна, я так думаю, што вы разумееце, што схемы там якраз такі сказаў з простай мовай.
Ну, для того, каб вам было лягчэй карыстацца правілам 200, правілам 32-го практыкавання, я прапаную вам наступны слайд, як скласці, запоўніць кластар знакі прыпынку ў сказах з простай мовай. Гэты кластар будзе своеасаблівай шпаргалкай для вас. Звярніце, калі ласка, увагу. Знакі прыпынку ў сказах з простай мовай. І вы можаце вось па некалькіх накірунках намаляваць сабе розныя схемы, з якімі мы з вамі сустракаліся. Гэтыя схемы ёсць і ў 32-м нашым параграфе у падручніку. І вось замаляваць розныя схемы, розныя варыянты пастаноўкі знакаў прыпынку ў сказах з простай мовай. Дзякую вам за ўвагу, поспехаў і здароўя!